Вітаем, шановное гаспадарства. 6 чэрвеня, субота, вы глядзіце раніцу з Белсатам, і нас гэта вельмі цешыць. У студыі Дзяніс Дудзінскі, Кацярына Раецка. І вось што нас і вас чакае сёння. Пагаворым пра працоўную міграцыю і дэмаграфічную яму. Што насамрэч адбываецца і ці выратуюць беларускую эканоміку працоўныя мігранты і, мабыць, студэнты. І вось ведаеце, яшчэ адна гарачая тэма. Хто і як вярбуе беларусаў? Мы маем ужо шмат прыкладаў таго, як у пастку траплялі вядомыя людзі, вядомыя беларусы. А пра што гэта сведчыць і галоўнае, што рабіць, калі тэлефануюць табе? Будзем разбірацца ў складанай тэме разам з юрыстам. Калі ласка, у каментарах пішыце, ці сустракаліся вы ў жыцці з дзейнасцю спецслужбаў і якой краіны, напрыклад, у любым выглядзе. Ці ведаеце, мабыць, кагосьці, каго спрабавалі завербаваць, ці былі сярод вашых знаёмых людзі, якім ці пагражалі, якія апынуліся ў пастцы, ці, мабыць, знайшлі нейкае высе. Калі ласка, калі вам бяспечна, пішыце ў каментарах, але сваё там прозвішча, імя і лакацыю, калі ласка, не дадавайце. Мабыць, у вас ёсць свой асабісты таварыш майор. Таксама напішыце, што цікавага з ім адбываецца. І яшчэ з вялікім гонарам хочу дадаць, што гэтую раніцу мы сустракаем у некаторым сэнсе з амбасадаркай Канады ў Польшчы Кэтрин Гоўден. Thank you. Кася Андрэева пабывала ў яе ў гасцях, і мы хутка даведаемся, як пачынаецца раніца сапраўднай амбасадаркі, і што агульнага ў беларусаў і канадцаў. Ну, а пачынаем, як і абяцалі, з беларускага рынку працы. Беларускі рынок працы сутыкнуўся з беспрэцэдэнтным кадравым дэфіцытам, пра які ўжо адкрыта заяўляюць улады. На фоне рэкордна нізкага беспрацоўя эканоміка краіны мае вострую патрэбу ў замежнай рабочай сіле. Пры гэтым геаграфія і колькасць прыезджых апошнім часам здольная здзівіць. Толькі за мінулы год на заробкі ў Беларусь прыбыло амаль 50 тысячаў замежнікаў. Гэта на траціну больш, чым годам раней. Так хто ж все-таки едзе працаваць у Беларусь? Паводле афіцыйнай статыстыкі Міністэрства ўнутраных справаў абсалютным лідарам стаў Туркменістан. Адтуль прыехалі больш за 23 тысячы чалавек. Гэта фактычна палова ад усіх працоўных мігрантаў. Далей ідуць Расія, Украіна і Узбекістан. Прычым з Украіны, у адрозненні ад іншых краінаў, прыязджае больш жанчын, чым мужчын. Сапраўдным жа сюрпрызам стаў прыток рабочых з Непалу. Адтуль да нас дабраліся больш за 1000 чалавек. А вось анансаванага Александром Лукашэнкам маштабнага прыезду 150 тысяч пакістанцаў пакуль так і не адбылося. Эксперты тлумачаць, Беларусь для іх занадта бедная і халодная. Столькі, колькі ў краінах персідскай затокі, тут ім проста не заплацяць. Большасць замежнікаў запрашаюць на цяжкую фізічную працу, прамысловасць і будаўніцтва, а таксама ў сферу гандлю. Прычым буйныя дзяржаўныя прадпрыемствы цяпер вымушаныя тэрмінова змяняць сваю пазіцыю. Напрыклад, беларуская чыгунка ўжо афіцыйна шукае супрацоўнікаў у Непале і Пакістане на пасады манцёраў пуці, станцыйных рабочых і мыйшчыкаў вагонаў. Галоўная фішка такога рэкрутынгу – веданне мовы больш не патрабуецца. Праўда, узніклі праблемы з заробкамі. Першапачаткова беларуская чыгунка прапаноўвала мігрантам менш за 1000 рублёў, але кампаніі-пасярэдніцы адразу заявілі, што за такія грошы ніхто не паедзе. В выніку давялося падняць мінімум да 1500 рублёў чыстымі на рукі. Праблему недахопу кадраў схаваць амаль немагчыма. А вось ці спрацуюць ось тыя развязанні, што прапануюць улады ў Беларусі, будзем разбірацца зараз, і дапаможа нам эканамістка, экспертка Цэнтру эканамічных даследаванняў «Бярок» Анастасія Лузгіна. Анастасія, вітаем. Доброе утро. У якой сферы найбольшы недахоп мы бачым кадраў, і галоўнае, не хапае з вышэйшай адукацыі кадраў ці працоўных, якія маюць нешта рабіць? Ну, если мы посмотрим на статистику по открытым вакансиям, и в целом, безусловно, это все-таки такие больше рабочие специальности, то есть там трактористы, допустим, те же водители, продавцы, тоже очень много не хватает продавцов. Но помимо этого требуется также тоже требуются люди в медучреждениях, то есть врачи, бухгалтера тоже требуются. Ну и интересно, если мы посмотрим в целом по стране, то в Минске, например, больше доля, конечно, людей с более высокой квалификацией необходима, там где-то около
ну, тоже она меньше 50%, то есть 40%. А 60% это все-таки там образование среднеспециальное, да, допустим. А вот по областям там еще больше этот процент именно вот людей там с такими со средними специальными профессиями. А дарэчы, у гэтым дэфіцыце ці можна, калі ў цябе, я не ведаю, вышэйшая адукацыя, а мабыць дзве, а мабыць ты магістр ці доктар, ці можаш ты, калі не маеш працы, напрыклад, уладкоўвацца на ніжэйшыя вось гэтыя ўзроўні кваліфікацыі, ну, па законе ці магчыма гэта? Не, ну если там есть как бы, ну, в любом случае нужно переквалифицироваться. Даже для того, чтобы работать, не знаю, продавцом, все равно нужно пройти там соответствующие, получить навыки. Другой вопрос, что это мы говорим о тех специальностях, которые очень востребованы, да, но помимо этого другие же вакансии еще есть. И то есть человек на самом деле вот сейчас наблюдается в целом по Беларуси дефицит кадров, и поэтому, ну, в принципе, особенно если мы говорим про крупные города, про Минск, естественно, там найти работу проще, в соответствии со своей квалификацией по сравнению там где-то в районах. То есть тут тоже ситуация очень отличается, конечно. А ў чым асноўная прычына недахопу кадраў? Гэта дэмаграфічныя праблемы ці эміграцыя? І ўсё нас 20-й год накрывае яшчэ. Ну, смотрите, тут, конечно, нельзя отделять тут, наверное, можно сказать, совокупность факторов. То есть, действительно, в Беларуси, если мы посмотрим даже там официальные данные, да, то есть в Беларуси очень низкая рождаемость. То есть вот по состоянию на 25-й год в Беларуси рождаемость составила чуть более 1 ребенка на женщину, да, то есть это очень низкий уровень, потому что для естественного воспроизводства, чтобы население не уменьшалось, необходимо 2,1 ребенок, что рождалось, на 1 женщину. У нас получается сейчас чуть больше 1. То есть это очень мало. И, ну, насколько я смотрела, то есть данные, это, наверное, вот самый низкий показатель по европейскому региону, за исключением Украины, где идет война, и там это понятно, да. Нават по даследаванням ААН Беларусь увайшла ў топ-20 краінаў з нізкай нараджальнасцю. То бок уся Еўропа ўсё нармалёва, і толькі мы не з уся, Украінай... не уся. Я бачу так само лічбы. Безусловно. То есть мы говорим про самый низкий уровень, но в европейских странах тоже идет старение населения, и, соответственно, там, безусловно, тоже ситуация разнится, но если мы посмотрим в целом, то вот этого естественного воспроизводства, наверное, ну, ни в одной стране сейчас нету. Хотя, опять-таки, повторюсь, в Беларуси была ситуация лучше. Если мы возьмем 17-й год, то там рождалось больше даже, чем 1,5 ребенка на 1 женщину. Ну, а сейчас вот еще там 10 лет не прошло, чуть больше 1. То есть, конечно, такие показатели очень удручающим. Прабачце, а вось цікава, калі мы ўсе, з'ехаўшыя адным днём, вернемся ў Беларусь, гэта дапаможа выправіць сітуацыю ці не? Усё, у нас гэтая вось яма. Ну, калі жанчыны вернуцца, давайте так. Ну, в любом случае, если предположить... Я маю на увазе не толькі дэмаграфію, але ж... Да. Ну, безусловно, это будет такой толчок. Но, опять-таки, это нереальная ситуация, потому что такого просто быть не может. Когда все вдруг возьмут и почему-то там переедут, да, у каждого свои причины. Но если, допустим, будет такой активный приток, да, белорусов извне, то, безусловно, это положительно, естественно, скажется на рынке труда. Почему? Потому что если мы посмотрим, кто уезжал, да, в последние годы из страны, то в основном это люди трудоспособного возраста, это молодые люди, часто высококвалифицированные, да, то есть, и, соответственно, если хотя бы часть из них вернется за короткий промежуток времени, это положительно скажется на экономике. А калі ўзяць дэмаграфію, ці можаце распавесці вельмі проста, як карэлюецца тое, што павінна там жанчына, як вы сказалі, напрыклад, павінна нараджаць два дзіцяці, але ж гэтае дзіця, яно 18 гадоў не працуе, вось ты яго нарадзіла, 18 гадоў ён не кадр. Як вось у гэты час, пакуль гэтае дзіця расце, хто працуе за яго? То бок гэта павінна заўсёды кожная жанчына ў кожны год нараджаць. Так? Безусловно. То есть это вот, ну, имеется в виду не то, что там каждая женщина должна каждый год... Ну, зразумела, мы так в целом, в среднем, да, потому что именно для того, чтобы
население страны не уменьшалось, если других каких-то условий нету, то вот 2 ребенка на 1 женщину это в идеале. Это в идеале, но хотя бы вот, я не знаю, ну, достичь хотя бы того уровня, который был в 2017 году. Плюс, опять-таки, естественно... Это таки параўнальны топ, так, 17-й год? Ну, это не то, что топ, но, по крайней мере, ситуация была, ну, значительно лучше. Безусловно, там тоже мы говорили в тот период, что проблемы есть, но она не была настолько острой. Да, действительно, ребенок, он же не сразу приходит на рынок труда, это надо там 18-20 лет, но, опять-таки, надо же, то есть в данном случае, когда мы говорим про демографию, естественно, мы думаем более такими длительными промежутками времени. А чтобы решать вот текущие, допустим, проблемы, ну, здесь уже... нужно использовать другие, да, механизмы тоже политики на рынке труда. То есть, допустим, ну, с теми же мигрантами, да, то есть привлекать специалистов вот как краткосрочная такая мера извне. Ну, либо что, например, ну, это опять-таки уже косметическая больше мера, там постараются белорусские власти вовлекать больше на рынок труда пенсионеров. Да, то есть и для этого уже были созданы дополнительные стимулы, что там, если раньше были ограничения по пенсии для работающих пенсионеров, вот сейчас их убрали. То есть таким образом, ну, стараются вот в том числе вот и пенсионерами работать, чтобы больше появилось кадров. А ось асабіста я зараз назіраю такую цікавую сістэму, такі ланцужок. Тыя, хто ад'ехаў, ну, напрыклад, у 20-м годзе, 21-м, 22-м годзе, яны ўжо ўладкаваліся, абжыліся, і зараз яны пачынаюць ці працягваюць ужо перацягваць з Беларусі сваіх былых калег. І вось гэтая сістэма, яна мяне насамрэч пужае. То бок гэтыя кадры, якім нічога не пагражае зараз палітычнага пункту гледжання ў Беларусі, зараз яны вольныя пераязджаць. Але хочуць жыць нармалёва ў Европе. Ты паглядзі, якія. Вось гэта праблема эміграцыі зараз паўстае, мне падаецца. Ну, в такая. любом случае, все равно, если мы посмотрим, ну, по крайней мере, на доступные данные, то миграционные потоки последние годы, они, вот последний год, можно сказать, уже полтора, они замедляются все-таки, ну, потому что если там мы берем, я не знаю, 22-23 год, люди очень активно и вынуждены... Да, то есть это было зразумело. А сейчас это уже такой более спокойный процесс, да, но он продолжается, мы видим даже это по польской статистике, что вот количество, да, зарегистрированных, имеющих там, допустим, ВНЖ, ПНЖ белорусов становится больше, да, то есть это не так уже не активный такой прирост, но все равно люди едут. Это есть действительно такая проблема, это имеется в виду для... Асэнсованная миграция. Такая. Безусловно, здесь уже, да, такая обдуманная, спокойная, но люди выбирают, ну, там, где им лучше жить, где у них больше перспектив, где они имеют возможность строить планы на какой-то более длительный период времени. Да? Дзяржава таксама будуе нейкі план. Нядаўна прагучала ідэя, не першы раз, дарэчы, каб сістэма адукацыі рыхтавала кадры, вось пад патрэбы эканомікі. Ці можете растлумачыць, бо я гэта сабе ўяўляю так. Якая у тебя гуманітарная адукацыя, культура, філасофія, гэта ўсё не патрэбна, калі ласка, давайте мне аўтамеханікаў. Гэта так працуе? Ці гэта калі, напрыклад, дзяржава бярэ на сябе за грошы абавязак вывучыць гэтага чалавека, і ён пойдзе на МАЗ, АўТАЗ і іншыя заводы працаваць і адпрацоўваць? Ну, там, может быть, по-разному, там, как бы структура, да, это происходит именно составление необходимых специальностей. Но в целом это, если говорить очень просто, то действительно формируется, ну, можно сказать так, планы, сколько там нужно будет таких-то специалистов, да, высшего образования, там, инженеров, либо же там гуманитариев. И, соответственно, уже вузы открывают вот под эти как бы планы, соответствующие там места в университетах. Это, ну, где-то там, может быть, целевые, да, вот тоже места. Но в целом, да, то есть именно определяется структура там, студентов, которые будут обучаться там, в следующем, допустим, году. Ну, с одной стороны, вроде бы и хорошо, с другой стороны, конечно, это может быть не всегда эффективно, далеко не эффективно работает. Почему? Потому что, опять-таки, мы говорим здесь про централизованное такое распределение. На мой взгляд, лучше, конечно, когда есть, допустим,
ну, как бы сами компании, да, такая вот в связке, работают с университетами. То, что было, например, в IT-секторе у нас, когда он буйно развивался, то есть те же вот там IT-компании, они в том числе их специалисты и преподавали в этих университетах и, соответственно, создавали, определяли спрос. То есть вот эта вот синергия университетов и там реального сектора, там других секторов, то есть это вот было бы, ну, на мой взгляд, идеально, потому что, конечно, когда государство из центра все определяет, оно может и не знать именно вот конкретно потребности, тем более сейчас мы уже, если так уже переходить на эту тему, рынок труда очень быстро меняется, и не только в Беларуси, это во всем мире, в том числе в связи с приходом новых технологий и, прежде всего, искусственного интеллекта. Тот же вот Международный валютный фонд делал уже не одно исследование по этому поводу, и действительно искусственный интеллект вот там в ближайшие там несколько годы он будет определять вот эти вот изменения на рынке труда, и белорусское государство не всегда может сразу там среагировать, потому что те же, например, продавцы, вот сейчас они очень, допустим, востребованы, но в связи вот с этими активными процессами автоматизации, там, ну, не знаю, не через 5, но, может, там через 7, они уже будут намного меньше нужны, нежели от сьогодні. Але дзяржава можа адрэгуляваць зноў і сказаць, не трэба нам вашага штучнага інтэлекту, калі ласка, у нас вось людзі прадаваць умеюць вось Это тоже такой момент может быть, но в этом тоже есть плохая новость. Почему? Потому что в этом случае мы будем искусственно тормозить вот это вот развитие, и, соответственно, Беларусь, экономика Беларуси будет уже отставать от других стран еще больше. А вось учора, напрыклад, учора Лукашенко сказаў, што чаргі стаяць на мяжы, вяртаюцца беларусы. Паехалі некалькі год таму за лепшым жыццём, змарнавалі, патрацілі час, грошы і зараз вяртаюцца. Верым? Сталіся пакистанцами и вернулись як пакистанцы. Ну, мы, по крайней мере, не видим, ну, опять-таки, вот если мы берем миграционную статистику, она зеркальная, то есть мы можем смотреть с белорусской стороны, например, с польской стороны. Ну, мы как уже отметили, что пока что статистика обратная, то есть мы видим увеличение количества тех же белорусов, которые получают документы в Польше, поэтому, ну, вряд ли такой приток, то есть отток из других стран идет. Это зразумела, так. Абмяркоўваецца прыцягнення вялікай колькасці працоўных мігрантаў, напрыклад, перш за ўсё, то, што мы ведаем, вось тыя 150 тысяч мігрантаў з Пакістану. Гэта как-то неяк дапаможа беларускай эканоміцы? Ну, если, допустим, ну, безусловно, то есть приток какой-то рабочей, более активной иностранной рабочей силы, он позволит закрыть, допустим, там, те же низкоквалифицированные, да, профессии, потому что, опять-таки, нужно понимать, что на каких-то более сложных специальностях ну, человек из Пакистана может... в принципе, не сможет работать. Да? Мовный барьер, перш за все. Ну, безусловно. То есть нужно... Поэтому, если мы посмотрим все-таки на то, кто приезжает в Беларусь, ну, не пакистанцы в основном приезжают, пакистанцев там совсем мало. В основном это все-таки граждане из СНГ, то есть это там Узбекистан, вот такие страны, да, там Кыргызстан, то есть, да, русскоязычные, то есть люди, которые понимают русский язык, но опять-таки, это не массовый какой-то такой приток, то есть это, это далеко не 150 тысяч в год. Да? То есть вот мы смотрели данные по 2025 году, там где-то больше 40, в целом 40 приехало по статистике международной миграции больше 40 тысяч. Ну и уезжают же тоже, да, то есть там в целом уезжают, там в результате чистый приток составил 9 небольшим тысяч человек. Так, а што беларуская дзяржава можа прапанаваць мігрантам, працоўным мігрантам? Юрыдычнае, мабыць, па закону нейкае пазбаўленне. Што? Вось што? Адсутнасць падатку, але тады гэта не працуе, мне падаецца. Ну, тут нет, предлагают. То есть по тем специальностям, которые являются дефицитными, там более простой доступ к рынку труда, во-первых. Вот. Во-вторых, там, ну, опять-таки, в зависимости от сферы, в той же IT-сферы, там есть определенные, да, льготы, там имеется в виду по налогообложению. Другой вопрос, что людей, прежде всего, которые переезжают, интересуют, они же могут выбрать любую страну для переезда. Их интересует, во-первых, зарплата, во-вторых, устойчивость экономики, возможность планировать на будущее. Ну и Беларусь здесь, конечно, выглядит не самой привлекательной.
Але ў параўнанні з Расіяй, напрыклад, ці можна у параўнанні з Расіяй зрабіць Беларусь прывабнай для эканамічных мігрантаў, бо зараз, калі там ні інтэрнэту, нічога няма ў Расіі, гэтыя мігранты, якія працавалі, напрыклад, там на будоўлі, ці ў крамах, ці ў таксі ў Расіі, могуць паехаць за інтэрнэтам і працы Беларусі не, ці так не бывае. Мигранты за интернетом не едут обычно, да? То есть Ну, такси, Uber, они за например, зарплатой Яндекс. едут. Зарплата, Да, первое, не всё. за зарплатой. А пока что вот все-таки это всегда так было, что в Беларуси зарплаты все-таки ниже, чем в среднем, чем по России. Поэтому люди, вот если уже выбирают там между Россией и там Белоруссию, то выбирают там, где больше платят. Бок зрабіць прывабнай Беларусь для мігрантаў можна Заробак, толькі... ну, зразумела, заробак толькі. Ну, я не ведаю, сацыяльная рэклама, Беларусь, Я- краіна для жыцця, вось гэта ўсё. Заробак. Это прежде всюду всего, заробок. да. Согласна. Давайте паспрабуем спрагназаваць, калі гэтая сітуацыя застанецца, як будзе выглядаць рынок працы Беларусі праз 5, 10, 20, мабыць, гадоў. Но опять-таки, тут сложно говорить, потому что рынок, как я уже сказала, он трансформируется, и профессии трансформируются. Но в любом случае, если вот эти тенденции продолжатся, ну как, он будет сжиматься, то есть либо придется очень активно повышать производительность труда, чтобы один человек производил намного больше, да, чтобы не вот тем, там, допустим, поддерживать активный экономический рост, но это, безусловно, очень сложно, это надо... За те ж гроші. Ну, даже прикладно. нет, пусть даже зарплаты будут расти, но для этого, потому что людей становится меньше, и, в принципе, компании, вот мы сейчас наблюдаем, в принципе, экономика не сильно растет, но зарплаты все равно продолжают рост в реальном выражении, в среднем. Мы не говорим там по конкретным предприятиям, но в среднем. И почему это происходит? Опять-таки, потому что дефицит кадров. Но опять, здесь нужно учитывать, что да, экономика продолжит работать, она будет приспосабливаться там к меньшему количеству людей, будут там приглашать, ну, не знаю, там, тех же мигрантов завлекать. Этот, скорее всего, поток как-то будет тоже немножко там, опять-таки, сейчас это все равно капля в море, это очень небольшой поток мигрантов в Беларусь приезжает. Здесь главный вопрос в том, что, опять-таки, здесь мы будем упускать вот эти возможности для более активного экономического роста, потому что для экономического роста нужны ресурсы. Ну и как бы это не жестко звучало, но человек — это тоже ресурс для экономики. И если этого ресурса нет, ну, соответственно, и возможности для активного роста тоже нет. А ці ёсць такое, што вось людзі, якіх звольнілі за палітыку, зараз сядзяць без працы, напрыклад, і маглі б быць добрымі кадрамі для беларускай эканомікі, але ніяк не працуюць і не ўдзельнічаюць у гэтым? То есть что? Якіх звольнілі за палітыку ў 20-м, Да, напрыклад, так што? вялікая колькасць спецыялістаў. Ну, тут Ці можна іх сложно. вярнуць у гэтую эканоміку, ці ўсё гэта неадваротны бок? Не, ну, безусловно, их можно вернуть, но для этого нужно изменить политику, подходы самого государства прежде всего. И если она изменится, и часть людей, которые находятся и за пределами страны, они тоже смогут приехать и работать, да, уже на благо белорусской экономики. Ай-яй-яй, залатыя словы. Мы шукаем Залатыя лайфхакі. словы. Ну, хоць нейкія лайфхакі мы шукаем, але пакуль не знайшлі. Але давайте працаваць далей. Лайфхак для беларускай эканомікі, гэта з мультфільма про Простаквашино. Каб Купіць нешта, каб набыць. прадаць нешта непатрэбнае, трэба спачатку набыць нешта непатрэбна. Але ж у нас грошаў няма. Дзякуй вялікі, Анастасія, дзякуй, што знайшлі час і завіталі да нас. З намі была эканамістка, экспертка Цэнтру эканамічных даследаванняў БЭРОК Анастасія Лузгіна. Дзякуй вялікі. Мы працягнем працаваць, Анастасія, назіраць. А мы, як і абяцалі, выпраўляемся знаёміцца з амбасадаркай Канады ў Польшчы. Як доўга вы жывяце ў гэтай рэзідэнцыі? Я тут ужо амаль 4 гады. І гэта прывілей рэпрэзентаваць мою краіну і мець сцяг перад домам. Гэта сведчанне прыналежнасці да канадскага народу. Таму мне вельмі пашанцавала быць тут і рэпрэзентаваць сваю краіну. Мая роля ў тым, каб прыносіць уяўленне або веды пра Канаду ў краіну і, вядома, прыносіць веды і інфармацыю пра гэтую краіну ў Канаду. Так што гэта вуліца з двухбаковым рухам. Не маглі б вы расказаць крыху больш пра свой штодзённы расклад? У мяне 2 дзяцей, таму яны дамінуюць раніцай, у тым сэнсе, што я думаю, я б спала значна больш. Добра, гэтага не чакалася. Усё ў парадку. Ён першы ў раскладзе маёй
раніцы. Я кармлю сабаку, клапачуся пра дзяцей. Яны падлеткі, а падлеткі, калі вы іх не пакорміце, не будуць есці. Так што моя праца пераканацца, што ўсё гатова. Мне падабаецца быць на дварэ раніцай. Мне падабаецца чытаць навіны, каб ведаць, што адбываецца ў Беларусі, у Польшчы і ў Канадзе. Мне важна адчуваць сітуацыю. Таму прагляд навінаў раніцай абсалютна абавязковы. Але сачыць за вынікамі маіх хакейных матчаў таксама вельмі важна. Калі я праводжу дзень у амбасадзе, седзячы за сталом увесь час, гэта азначае, што я не дамаглася поспеху, бо моя праца ўзаемадзеяць і сустракацца з новымі людзьмі. Мы хочам, каб у Беларусі была дэмакратычная будучыня, і гэта вельмі важна для нас. Нам вельмі цяжка атрымаць доступ у краіну, але мы б хацелі рабіць больш працы для людзей у Беларусі. Канада ўваходзіць у лік краінаў, якія ўвялі санкцыі. Але мы ўвялі санкцыі, бо маюць месца парушэнні правоў чалавека і падтрыманне Расіі ў кантэксце ўварвання ва ўкраіну. Некаторыя людзі гавораць пра санкцыі, што гэта дзверы, якія круцяцца, і іншыя пра канвеерную стужку. На жаль, гэта рэальнасць, і нашыя дзеянні грунтуюцца на фактах. Вельмі кранальна, калі чуеш словы падтрымкі, надраз беларусаў, гэта вельмі каштоўна ведаць, што пра нас, пра нашых палізняволеных не забываюць. І, дарэчы, сёння дзень народзінаў журналіста палізняволенага Дзениса Івашына. Яму прысудзілі 13 гадоў і 1 месяц за тое, што ён рабіў сваю працу, быў журналістам. І гэта вельмі страшна. Калі ўсё, што мы з вами можам зрабіць, гэта чарговы раз проста нагадаць пра яго. Сёння яму спаўняецца 47 гадоў. За кратамі ён з сакавіка 21 года. Так, адныя беларусы ў турмах за кратамі, іншыя на волі, але на іх палююць беларускія спецслужбы. Пра сваю вярбоўку ў чацвер паведаміла палітолог і экспертка офіса Святланы Ціханаўскай Аліна Харысава. Зарабіла гэта яна адразу пасля праграмы Рамана Пратасевіча на беларускім дзяржаўным тэлеканале, дзе яе паказалі як завербаваную апазіцыянерку. У сваім фейсбуку Аліна патлумачыла, што гэта было не тое, што мы ведаем, не тое, што мы разумеем. І гэта было нешта іншае. І вось мы прапануем паразмаўляць менавіта пра гэта. Як вярбуюць, каго вярбуюць, навошта вярбуюць і галоўнае, што рабіць, калі вярбуюць менавіта вас. Ну і як распазнаць вярбоўку, таксама пытаннячка вельмі істотнае. Падтрымае нашу размову праабаронца, сябра арганізацыі «Прававая ініцыятыва» Сергей Устінаў. Вітаем, Сергею. Добрый день. Мы вас чуем, мы вас бачым. Добрай раніцы, Сергею. Апошнім часам усё часцей з'яўляюцца гісторыі пра спробы вярбоўкі беларусаў як унутры краіны, так і за яе межамі. Вось гэтак было заўсёды, ці апошнім часам сітуацыя пагоршылася? Сталі больш вярбаваць, ці сталі больш пра гэта распавядаць? Што адбываецца з вярбоўкай? Да, методы вербовки спецслужбами активистов и политических активистов, они всегда были приоритетом. Возьмем даже давнишние случаи, как один из примеров, можно привести кейс Андрея Зайцева, гомельского активиста, который повесился из-за давления и попытки вербовки сотрудникам КГБ еще в 2001 году. А сегодня мы слышим случаи людей, завербованных там даже 10 лет назад. И цель вообще любой вербовки – это собрать как можно больше информации. Если, например, представить, что мы с чекистами враги, а это так и есть, потому что мы против режима, а они против нас, то собрать информацию о нашей деятельности с их стороны, представляется логичным. И чем больше они будут знать о своих врагах, то есть о нас, тем лучше для них. И то, что мы слышим все чаще и чаще, это связано, скорее всего, с развитием соцсетей, интернета в целом, и о том, что люди, в принципе, стали больше открытыми, делиться этими случаями, потому что выехали из Беларуси и чувствуют себя более свободными. А вярбуюць часцей за ўсё і пераважна часцей за ўсё, якая структура? Гэта менавіта КДБ ці, мабыць, гэта можа і следчы камітэт, напрыклад, ці губазік?
В основном это делают чекисты, потому что у Следственного комитета немного другие функции, они расследуют уголовные дела, у Губазика тоже немного другие функции, но если говорить о каких-то там конкретных группах людей, да, то есть Губазик ведет там анархистов и так далее, то, конечно, могут быть заинтересованы и Губазик в вербовке, но в основном изначально это все-таки чекисты, это все-таки сотрудники КГБ. Ну а хто ў сучаснай Беларусі часцей за ўсё трапляе вось у гэтую, скажем так, групу рызыкі? Гэта толькі актывісты і палітыкі ці вось мігранты? Кожны можа. На сегодняшний день это любой человек, потому что в событиях 2020 года принимали участие широкие слои населения. И, естественно, спецслужбам не нравится любая активность граждан в Беларуси и за границей в том числе. То есть люди более-менее активные там, в любой сфере за границей. Там, даже те же, например, айтишники, которые общаются в своих кругах, тоже являются точкой сбора информации. Даже творческие кружки, тренинги какие-то по интересам, это все представляет интересы для режима, чтобы, опять же, как мы с вами выяснили, собрать как можно больше информации. Другой вопрос, нужна им эта информация или нет, это уже будет решаться уже потом, после. Но чем больше информаторов и чем больше информации у чекистов, тем более вероятность зацепить нужную информацию для них. Ну, выглядае, што яны палююць на гэту інфармацыю, што цікавага можа настаўніца нейкага напрыклад, вось глядзіце, тэатру дзецкага. Сергей, глядзіце, вось да мяне патэлефанавалі ці напісалі з КДБ. Мы жадаем цябе завербаваць. Я такой, ну добра, распавядзі нам пра Белсат. І я такі, ну, Белсат, студыя, святло, камеры, Кацярына. Што яны патрабуюць ад мяне? Што я магу ім даць увогуле? На самом деле самая главная и первая ошибка – это уверенность человека, что он сможет обыграть чекиста и вступить вообще в любой контакт. Вы поймите, вы не обыграете специально, вы фокусника не обыграете. Угу. Их обучают этому на протяжении многих лет, начиная со спецзаведений и заканчивая уже повседневной работой. Они являются, скажем так, профессиональными психологами даже без диплома. Они коммуницируют ежедневно с большим количеством людей и чувствуя психотипы личности. И если мы, скажем так, начинаем с ними общаться, предоставляем возможность общения, то мы, соответственно, предоставляем возможность к нам подобрать ключик, на нас надавить. То есть, если ты продолжаешь с человеком общаться, в данном случае с чекистом, ты даешь ему возможность задать тебе какие-то вопросы, зацепить тебя за что-то. Поэтому... То бок галоўная парада не зусім не камунікаваць. Головная парада не коммуниковать. Что еще делать при вербовке? Да? Любой сексот, то есть секретный сотрудник, перестает быть полезным после того, как он раскрыт. Так как перестает быть секретным. Нет смысла в таком сотруднике. Поэтому самое основное, что нужно сделать, в первую очередь, опубличить тот факт, что с вами выходит на связь спецслужбы. И, в принципе, не стоит бояться каких-либо последствий, потому что большинство угроз являются не более чем угрозами, психологическим давлением, таким вот способом на вас надавить, чтобы зацепить вас. Але ж абіраюць такія вельмі ўразлівыя і групы, і вельмі ўразлівыя кропкі ціску. Могуць казаць пра родных, могуць казаць пра вяртанне на радзіму, пра маёмасць, пра нейкія правы, пра дзяцей. Усё гэта робіць чалавека вельмі ўразлівым. Зразумела, што гэта, калі ты пачынаеш на гэта рэагаваць, тады на гэта можна ціснуць, але не ведаю, калі там да бацькоў ці нейкіх сяброў у Менску прыходзяць і кажуць, перадавай прывітанні, ну гэта працуе. Чалавек табе перадае гэту інфармацыю, напрыклад. І што тады рабіць? В чем вопрос? Что робить? В чем вопрос? Как я частично ответил, да, вы правильно сказали, что нужно найти уязвимого человека, как их в принципе большинство. Да? То есть, например, сидит близкий родственник в тюрьме.
Да, то есть это уже уязвимый человек, потому что в стране бесправия, когда с человеком за решеткой можно сделать все, что угодно, то тут уже мало вариантов. Да? То есть любой человек, там, даже законопослушный в сегодняшней Беларуси, если к нему пришли с обыском, с ним могут сделать все, что угодно, потому что, в принципе, права в Беларуси не работают. Группы риска, люди ЛГБТ, не сделавшие камин-аут, да, поскольку их могут шантажировать раскрытием их личной жизни или проблемам у родственников, особенно в маленьких городках, где это стигматизировано. Поэтому любой человек, в принципе, за границей уязвимый. Да? Люди без, скажем так, достаточных денежных средств тоже уязвимы. Им могут предложить какую-то оплату. Опять же, доверять врагам, да, на войне нет смысла доверять врагам, потому что у врага цель одна. У врага цель победить нас, у врага цель завербовать нас. Поэтому ни в коем случае не поддаваться на вот это вот давление, на вот эту вот возможность вообще с вами поговорить. Если должно что-то случиться в Беларуси с вашими близкими, оно случится и без вас, и без вашего участия. Согласитесь вы на вербовку или не согласитесь. Поэтому лучше всего не коммуницировать. Но опять же, люди бывают и сотрудничают и без принуждения, а по доброй воле. Поэтому я думаю, мы еще услышим много различных историй. Нам предстоит услышать. Ну, адкрыты ціск, гэта зразумела з гэтага боку. А вось, ну, напрыклад, калі гэта наадварот спроба наладзіць даверлівыя адносіны, закахаць у сабе, стварыць адчуванне падтрымкі, ну вось гэта ж паабяцаць вярнуцца. Чыстае сяброўства. Сяброўства такое вось, ай, братан. Но опять же, это их задача подобрать ключик к любому психотипу человека. Если ты в соцсетях написал о своих проблемах, это уже известно не только твоим друзьям, но и спецслужбам, которые это прочитали. У них уже есть ключик, чтобы подобраться к тебе. Если человек закрыт и нет друзей, соответственно, нужно человеку пообещать то, что он хочет. Закрыто нет друзей, значит, я твой друг. Если у человека нет денег, значит, я тебе помогу денежно. Если у человека проблемы с паспортом, приедешь в Беларусь, сделаем тебе паспорт, уедешь и так далее, будешь только нам иногда что-то писать и так далее. Если вы соглашаетесь на этот маленький шажок, то впоследствии на вас уже будут давить о том, что вот вы уже завербованы. Если мы огласим тебя, с тобой перестанут ручкаться, с тобой перестанут здороваться, ты вообще будешь никто, и ни в какое общество не вхож, ни в политическое, ни в активистское, никто не будет с тобой общаться. Понимаете, маленький комочек, он превращается в большой снежный ком. Как только ты допустил вот возможность какого-то небольшого сотрудничества с врагом, с силовиком-чекистом. То бок ніколі не кантактаваць, не адказваць, не пісаць. Чакайце, а як зразумець, што табе піша не махляр, не спамер, не скамер, напрыклад, а што табе піша таварыш маёр? Ну, некаторыя пішуць: купляй, калі ласка, мае акцыі, или добрый вечар, не ведаю, Дзяніс. І як зразумець, што гэта не махляр, а сапраўдны вербоўшчык? Ну, а вы будете общаться с махляром очень долго на какие-то темы, которые тычутся в вашей личной жизни или же вашей активности какой-то, не думаю. Поэтому общаться нужно с людьми, с которыми тебе интересно и выгодно общаться. Общаться с людьми незнакомыми, которые проявляют интерес, к твоей личной жизни, к твоей активности, причем повышенный интерес, а не просто где-то в баре, чем ты занимаешься, я занимаюсь тем-то, окей, пошли о погоде говорить, понимаете? Тут уже возникает у человека вопрос. А почему интересуется моей личной жизнью какой-то посторонний человек? Ну, извините. Зразумела, но яшчэ раз давайте, калі чалавека спрабуюць схіліць да супрацы з органамі, якія найбольшыя памылкі ён робіць, ну, все, ён ужо адказаў. У Тэлеграме, напрыклад, ён ужо адказаў, ён пачаў камунікаваць. Далей, чаго не трэба рабіць? Як не трапіць у пастку? Прекратить общение и опубличить тот факт, что ты общался с сотрудником КГБ
Здесь нет ничего зазорного. Поэтому, да, люди слабые, к сожалению. Да, на кого-то надавили, да, чем-то прижали, но всегда есть возможность сказать «нет» спецслужбам и открыто заявить «да, я был слабый человек, на меня надавили, вот я прекращаю это сотрудничество». Так было с Михалевичем, который сотрудничал до того момента, ну как сотрудничал, скажем так, согласился на сотрудничество, как только вышел из тюрьмы, он сразу об этом заявил, сказал, я прекращаю какую-либо, все мои подписи о сотрудничестве не являются добровольными, я прекращаю. Все. А да каго трэба звяртацца, калі, напрыклад, чалавек не мае там Фейсбука, Інстаграма, не можа напісаць вялікі пост з вялікім ахопам, праваабаронцам, не ведаю, нейкім замежным спецслужбам, каму трэба паведаміць, што цябе вербуюць? Сваім калегам, медыям? Медиа, сообщить СМИ, будет опубличена эта ситуация, все. Дзякуй, мы згодныя. Калі ласка, дасылайце свае кейсы. Дзякуй вялікі спадару Сергею. Вельмі балючая, вельмі важная тэма, асабліва цяпер. Нагадваю, з намі на сувязі быў праваабаронца Сергей Устінаў. Ну, а нам з вами, здаецца, неадкладна трэба паглядзець што-небудзь прыемнае. Таму мы у Вільню. Есть халаднік, але не зараз. У Вільні прайшоў фестываль літоўскага халадніку, адной з самых знаных страваў мясцовай кухні. Гэты ярка-ружовы суп з буракоў у Літве называюць шалты-баршай. Гасцям свята прапаноўвалі з'ехаць з велізарнай пеннай горкі проста ў гіганцкую талерку халадніку, узяць удзел у заплыве па рацэ Нярыс і нават прабегчыся ў ружовым забегу. Па ўсім горадзе працавалі тэматычныя пляцоўкі, а рэстараны прапаноўвалі ўласныя версіі знакамітага супу. Гэты фестываль адно з тых летніх святаў, якія проста нельга прапусціць. Гэта свята, гэта колеры, усмешкі, людзі з розных краінаў. Я чую розныя мовы, гэта еднасць і радасць. Сёлета святкаванне расцягнулася на 3 дні. Дзеля фестывалю паміж Польшай і Літвою нават запусцілі спецыяльны ружовы цягнік, які даставіў у Вільню аматараў самага вядомага літоўскага супу. Набыць бутэльку віна з калекцыі Іосіфа Сталіна неўзабаве такая магчымасць можа з'явіцца. У Грузіі, дзе нарадзіўся Сталін, рыхтуюць да аўкцыёну унікальны вінны збор. У тбіліскім склепе захоўваюцца больш за 20 000 рарытэтных бутэлек, некаторым з якіх больш за 200 гадоў. У канцы траўня склеп упершыню адкрылі для наведнікаў. Сярод экспанатаў французскія і грузінскія віны, а таксама бутэлькі, якія паводле гісторыкаў маглі належаць расійскай імператарскай сям'і Раманавых. Гэты гістарычны вінны склеп больш за стагоддзя захоўваў наш унікальны скарб. Гэта жывая хроніка грузінскага вінаробства. Кожная з больш як 20 000 калекцыйных бутэлек мае ўласную гісторыю. У гэтай калекцыі ёсць нават бутэлькі першых грузінскіх вінаў, вырабленых паводле еўрапейскіх тэхналогіяў яшчэ ў 1890-х. Калі я даведаўся пра магчымасць стацца часткаю гэтай гісторыі, то адразу пастанавіў прыехаць і пабачыць, што тут могуць адкрыць. Адчуваю сябе нібы Індыяна Джонс, які адкрывае чарговую таямнічую пячору. Улады спадзяюцца, што пасля вывучэння частка рарытэтаў трапіць на вядучыя міжнародныя аўкцыёны і зацікавіць калекцыянераў з усяго свету. У Польшы адзначылі дзень белага бусла, птушкі, якую лічаць сімвалам вясны, сямейнага шчасця і дабрабыту. Для свята арнітолагі нагадалі, буслам усё часцей патрэбная дапамога чалавека. На іх уплываюць змены клімату, а таксама цяжкасці падчас гадавання патомства. У канцы вясны дарослыя буслы часам выкідваюць з гнязда самых слабых птушанятаў, калі разумеюць, што корму на ўсіх не хопіць. Такіх буслянятаў у Польшы ратуюць у спецыяльных цэнтрах, дзе іх даглядаюць і рыхтуюць да вяртання ў дзікую прыроду. Кожны год нам удаецца вярнуць у прыроду каля 20 такіх буслоў.
Для беларусаў белы бусел таксама асаблівая птушка і адзін з галоўных сімвалаў. У краіне жывуць каля 22,5 тысяч параў буслоў, а гэта прыкладна 10-я частка ўсёй сусветнай папуляцыі гэтых птушак. Вітаем, Андрей. Нам пишуть глядачі. Да не пишуть нічого, інтернет вам не расскажем, что глядачам, а лепей распавяду, што яны здымаюць і што глядзяць. Кот працуе, не можа ніяк. Так, ну нічога. Значит, пачынаем з самага галоўнага відэа, якое просто разнеслася па ўсіх тэлеграмах, інстаграмах, тэлеграмах, тиктоках, штосьці яшчэ. Вайберах, аднакласніках. Вайберах, мажліва. Ну так вось карацей, на дарозе, прямо на ўездзе ў нацыянальны парк Белавежская пушча з'явілася унікальная разметачка. Мажліва, вы это бачылі і чулі. Значит, там паклалі пры ўездзе ў Белавежскую пушчу. Значит, спецыяльны холодны пластык паклалі замест разметкі, выберная даўжыня ліній, дакладная, значит, адлегласць паміж палосамі, і яны ператвараюць, калі колам машынка наязджае на яго, ось эти гукі і вібрацыі ператварае ў песню. У Белавежскую пушчу, як мы маглі б зразумець, каля Белавежскай пушчы. Але ёсць там некаторыя умовы, трэба правільнай хуткасцю ехаць, менавіта не перавышаць хуткасць. І галасаваць за Лукашэнку, ага. Нет. І вось карацей, калі правільна ехаць па вось гэтай паласе, наехаць і загучыць, як трэба, музычка, толькі вы строга выконваеце дазволены хуткасны рэжым. Дарэчы, это ўжо другая такая разметка, але што я тут распавядаю, трэба все-таки спачатку паглядзець і паслухаць. Таму увага на экран і уважліва слухаем. Что, слушаем? Не, ну першая нотка была такая... Ля западае. Трошки западае ля. Не, ну гэта Ай, ну прыгожа, ну прыгожа. І такая ж самая ёсць яшчэ на Гомелі. Ага, ёсць. З Белавежскай пушчай. Добра, ідзем далей. Беларускі маркетынг гарнём. Мы вельмі любім глядзець сацыяльныя сеткі афіцыйных структураў, але і прыватнікі часам здзіўляюць крута. Люблю. Так. Прычым гэта наўрад ці, это не крынж. Карацей, адна з беларускіх кавярань падхапіла сусветны тренд у гастранаміі ды зняла сваю рэкламу у такім весёленькім стылі. Кавярня славіцца, як і Ікея, дарэчы, фрыкадэлькамі сваімі, адна з менскіх. Кавярня? Кавярня, ну як сказаць? Фрикадельки, кавярня. Кафетерый, кафе. Давайте кафе. Кафе. Ну і ось у межах інстаграму, ось так вот з гумором яны будуць проміць сваю прадукцыю. Давайте паглядзім і уважліва чытаць на экране, што написано. Пишут ему у соцсетки: ваши фрикадельки ужас, лучше выбросите их на помойку собакам. И вот уладальник кавярни, где вы кидать это на помойку? А это яны уласна і писали. Гэта цікава. Гэта цікава. Гэта яны написали. Я спочатку не зразумеў, што адбываецца. Ну, это добра, добра. І кава там добрая, я ведаю, гэта бренд. Як называецца? Амбасада кавы. А у Варшаве таксама ёсць. Не? Поехали, едем. Едем далей, значит, пагаворы пра нешта святое для беларусаў, тым больш у такі перыяд, ужо лета. Значит, беларусы ставяцца да свайго агароду часта як да нечага свяшчэннага, скажем так, правда? Так, часам дзесьці на лецішчы можа быць в хаце абы што, бедлам, раскіданыя рэчы, але на агародзе, да, роўныя палосы паміж градамі, все падстрыжана там па сантыметру акуратненько. Шклянымі бутэлькамі такія дарожкі. Людзі падымаюцца о 4:40, каб перад даждзём ці пасля дажджа што-то там накрыць, памаліцца. 4:40. Так, штосьці там падняць, каб оно падыхала. Перцы закрыць, таматы адкрыць, таматы закрыць. Так, ну і вось карацей, вось такое стаўленне агульнае, вся вот эта міфалагізаванасць беларускага агароду, мы, оказывается, можем паглядзець у адным маленькім кароткім відэа, і важна яшчэ паслухаць, якая вот салодкая мілагучная мова гучыць, і вот эта інтанацыя стаўлення да памідора, да звычайнага памідора. Увага на экран. Інтрыга. Больш за ўсіх беларусы любяць будаваць. У 2 паверхі, у 3 паверхі, нават для памідоркі ў хатку пабудавалі. Будзе жыць памідор у хатцы, будзе сеньор памідор, а потом яго зарэжуць, бедалагу.
Я не ведаю до конца, які сэнс быў у гэтым відэа, просто мілае стаўленне да садавін гародніны. Як не магу адысці ад фрыкадэлек яшчэ. Собаки. Пёсы сидзяць, пішуць Дарэчы, нешта. вы бачыце Андрушу тут, і мы хотим нагадаць, што ў мінулыя выходныя мы, Андруша прагназаваў вынікі фіналу Лігі чэмпіёнаў. Так, І але не ўгадаў. Ты не выбраў пераможца, бо ты абраў Арсенал, а перамог ПСЖ. А перамог ПСЖ. Так і вось аказалася, што той самы Арсенал пакаралі за тое, што яны прайгралі ў фінале Лігі чэмпіёнаў і адправілі ў Беларусь, каб яны гралі ў Беларусі тут з нашымі мясцовымі камандамі. І вось у нас ёсць нават кароткі спецыяльны рэпартаж з месца падзеяў. Увага, у нас на сувязі Магілёў на экране. Финал Лигу чемпионов проиграл, я так понял, это в наказание он приедет играть в Могилев 14 июня, 18 часов. Конечно, в ссылку отправил Артета свою команду знатную. Ну ничего, посмотрим. Я думаю, раз ПСЖ выиграл, то Днепру вообще не составит никаких проблем играть с Арсенала. Ну, это ясно, что яны... А учора Беларусь грала з Сірыяй і перамагла. На Динамо, на стадыёне Не, Динамо. на новым стадыёне нацыянальным. Яшчэ адзін новы стадыён з'явіўся. Но міжнародны матч. Міжнародны матч, дарэчы. Дзякуй, Андрэй. І трэцяя запар перамога, дарэчы, у зборнай. А ты глядзіш. О, Не. вось так. Не. Нагадваем, што мы сёння чакаем вашыя расповяды пра спробы вярбоўкі ці навязлівыя кантакты з боку КДБ, Губазіка, следчага камітэту, спецслужбаў Беларусі. Размаўляем таксама пра недахоп працоўных рук у Беларусі, ці патрэбныя Беларусі працоўныя мігранты, ці можа ўсё ж неяк сваімі сіламі Калі яны з справіцца. Сірыі і футбалісты, як вам такое? Дарэчы, могуць заставацца. Андрэй далёка не сыходзіць, рыхтуе, давай рыхтуй выжымку вашых каментароў. Калі ласка, цісніце падабайкі, актыўней пішыце каментары, і вось ўсё для нас. А можете таксама донат зрабіць і зрабіць гэты супер дзякуй, захайпіць відэа, вы ведаеце. Бо мы вас нават для вас да Канады дайшлі. Ну як? До Канады, да? А зараз у нас так. Амбасадаркі. Ну і не мы дайшлі, а Катя Андрэева, гэта ўжо деталі. Давайте паглядзім. Канада – краіна, дзе мы маем разнастайнасць. У нас шмат рэлігіяў, але хакей – наша адзіная агульная рэлігія. Я заўзятарка Монреаль Канадзенс. Гэта найлепшая каманда ў прафесійным спорце. Я маю на ўвазе не толькі хакей, а спорт у цэлым. Монреаль Канадзенс знакамітая тым, што гэта мекка хакею. Ці ёсць у вас асаблівыя традыцыі, звязаныя з хакеем? У нас ёсць пэўныя традыцыі заўзятараў. Мы спяваем асаблівыя песні, а калі прыходзім на матч, дык круцім рушнікамі. У нас ёсць даўняя традыцыя ў тым сэнсе, што ў нас ёсць прывіды, якія вяртаюцца, каб падтрымаць нас. Таксама ў нас ёсць факел, які былыя пераможцы фізічна перадаюць маладым гульцам каманды. У нас ёсць невялікі падарунак для вас. Ён бела-блакітны, і на ім лагатып Беларусі. Нават не лагатыпа, а напісана «Радзіма, моя родная краіна Беларусь». Гэта цудоўна, але гэтая рэч занадта прыгожая, каб махаць ёй на стадыёне. Яна заслугоўвае асаблівага месца. Вельмі цікава, як адна традыцыя можа аб'яднаць усю краіну, усю нацыю. Я таксама бачу, што ў вас ёсць спартовая форма. Я магу паказаць вам форму. Гэта форма жаночай каманды, але са старым лагатыпам, які быў яшчэ да з'яўлення афіцыйнага. Гэта мой спосаб паказаць, што я была там у нулявым годзе. Цяпер у іх больш прыгожы лагатып, але я ганаруся гэтым, бо ён гістарычны.
На форме імя Гелагера, улюбёнага гульца маёй дачкі. Ён старэе, але ён выключны сваімі намаганнямі. Цяжка працуе і ніколі не здаецца. Нам падабаюцца людзі, якія не здаюцца. І мы ведаем, што беларусы таксама не здаюцца. Памятаю, браты Касціцыны з Беларусі гулялі за Монреаль Канадыенс нейкі час таму. У нас былі 2 беларускія гульцы, і потым мы задрафтавалі яшчэ аднаго. Гэтыя сувязі і магчымасці існуюць. У нас з беларусамі ёсць гэтыя агульныя захапленні. Вельмі цяжка размаўляць з палякамі пра хакей, а з беларусамі цікава. Бо ў Беларусі ёсць хакейныя традыцыі, і гэта добра, што ў нас ёсць гэтае агульнае. Але таксама агульнае паміж намі тое, што мы ніколі не здаемся. Так, менавіта. І ў спорце, і ў хакеі, але і ў звычайным жыцці таксама. Я не разумею хакей. Усё адбываецца занадта хутка. Я не паспяваю сачыць. Шайба маленькая. Ну, а в футболе ты просто магістр, разумееш усё, усё, так? 1,5 гадзіны нічога не адбываецца. Нічога не адбываецца. Асабліва, калі лік 1-0. Што гэта такое 1-0? Я змарнаваў 1,5 гадзіны. Пенальці. Фінал быў для сябе. Каб па пенальці забілі ці не забілі. Вельмі... Не завербаваўся для маратона. Калі якія бойкі адбываюцца на палі, тады мне падабаецца. Можа, там уже нельзя так казаць. Можа, там нешта Денису ўжо напісалі такога, каб... А напісалі Денису. Вот Денис у мінулым маім выхадзе першым сказаў адразу, што нам пішуць. І напісалі ў каментарах, што вось Денис маладзец, збірае інфармацыю заранёў. Так, пішуць нам. Таварыш агент. Пачнем з гумару пра вербоўку людзей у нас у Беларусі. Мяне жонка завербавала калісьці, вось цяпер ужо 20 гадоў разам. Гэта быў мой жарт! Гэта я па-за эфірам сказала, што я Дениса завербавала, і вось ён стаіць. Таксама бывае такая сітуацыя, калі па тэлефоне табе чекіст не раскрыты яшчэ пакуль, але ўжо ж з вамі пра нешта размаўляе. І вось піша нам каментатар: хацелася грошы махляру аддаць, а апынулася чекіст. Вось беда. Вось гэта маё пытанне было да нашага госця. Просто каб разумець вам, што вербуюць усіх, на таго ж Леха Валенцу ёсць дакументы аб магчымай супрацы з органамі. Сваімі ці нашымі? Іхнымі, савецкімі. Лех Валенца. Да мяне гэта ніяк не датычыцца, нічога не ведаю пра Савецкі Саюз. Пішуць нам, ёсць розніца, або шахраи в тюрьме, а майор из руками по локоть в крови достоин кули. Это украинцы нам пишут наши сябры. У нас, до речі, вельмі шмат каментараў по-украінску. Вітаем вас, наши суседзі дорогие. І яшчэ ведаеце, вось гэта асабліва мне падабаецца. З ЦРУ супрацоўнічаць гэта добра. З МІ-6 з Масадам супрацоўнічаць гэта добра. А з КДБ не, гэта дрэнна вельмі. Так. Вось цікавае меркаванне. Да таго моманту, як сутыкнешся з КДБ, думаеш, што яны ўсе тупыя. Пасля першых выпадкаў думаеш, што яны вельмі разумныя. А пасля 10 гадоў пасля гэтага вяртаешся да меркавання, што ўсё ж такі не шыбка разумныя. Нешта на глыбокам я не зусім зразумела, што там яшчэ. І вось у працяг гэтага каментара, таксама каментар па-ўкраінску, перакладу яго на беларускую. Самая галоўная памылка чалавека — это думаць, што чалавек перайграе дэбільную дзяржаву. Але трэба звесці размову з гэтай дзяржавай просто да мінімуму і все. І не намагацца... Як наш госць Сергей і гэта... Прапанаваў. Дарэчы, вельмі... Не кантактаваць, яшчэ раз, шановныя сябры, не кантактуйце, калі вы разумееце, што з вами зараз размаўляе хто-небудзь з сілавікоў. Кантактуйце з намі, пішыце каментары. У нас ёсць спецыяльны чалавек, ён збірае інфармацыю. Усё у нас ёсць. Дзякуй вялікі, Андрэй. Пішыце Андрюшы, пішыце нам, ставце падабайкі, а мы вельмі хутка пачнем размову пра ўзрост, як доўга можа лічыцца маладым чалавек, ці лічба 50 настолькі цяжкая для разумення. Ну, а зараз музыка, так? Музыка? Да, внучек. Музыка. Музычка такая пойдет. Alone, a lonely room, it's a gloomy view.
Вы глядите «Раніцу з Белсатом», Катерина Раецкая, Дзяніс Дудзінскі ў студыі. П'ем гарбатку, каву, мабыць, і вы п'еце, ставіце падабаечку. Сёння мы пытаем пра ўзрост. Вас таксама пытаем. Як вы збіраецеся жыць пасля 50 гадоў? Ці можа вам ужо 50 гадоў, Дзяніс? Дзяліцеся, калі ласка, сваім досведам. Пра ўзросты і выклікі, з якімі сутыкнуліся беларусы сталага веку пасля 20-го года, мы пагаворым з доктаркай навук у галіне камунікацыі, даследніцай медыяў, улады і гендераў Ірынай Сідорскай. Ірына, вітаем. Да, добрый дзень, радая бачыць. Ось такія пытанні у І нас. спачатку прапануем меркаваць нашу... Ага, апытанка яшчэ не працуе. Ну, вось, давайте так, апытанка папрацуе, там вы паціснеце падабайкі, мы пасля нашай размовы будзем падводзіць гэтыя вынікі. Тады, калі параўнаць зараз сённяшніх 50-гадовых з іхнымі бацькамі у тым жа ўзросце, таксама 50-гадовых, ці ёсць нейкія адрозненні і ў чым гэтая розніца? Безумоўна, ёсць. У чымсьці добрыя адрозненні. Гэта бездань адрознень, мне падаецца, калі я бачу гэтыя фотаздымкі. Так, але наогул як бы жыццё так моцна змянілася, што ну так, калі мы глядзім на фотаздымкі, ну не ведаю, нашых бацькоў, нашых бабуль і дзядуль у тым узросце, у якім мы зараз знаходзімся, ну гэта на самой справе зусім розныя людзі. Выглядаюць яны дакладна на розны ўзрост. Але я думаю, што галоўная розніца, напэўна, у тым, што раней 50-гадовыя жылі, можа, у больш у такой логіцы завяршэння. Яны як бы, ну, завяршэнне я маю на ўвазе працоўнага жыцця, і гэта як бы з аднаго боку, ну як бы вось завяршэнне, а з іншага боку гэта было справядліва, бо яны як бы, ну, пажыналі плады сваей працы. Яны там некалькі дзесяцігоддзяў працавалі, і вось зараз, калі ім 50 гадоў, у іх там сталыя пазіцыі, такі паважаны статус, ну як бы так, ужо, напэўна, не будзе новых вяршынь, але з гэтага статусу іх ужо ніхто не здыме і ніхто не скажа, а хто вы такія. А мы у гэтым сэнсе, ну, мае маю на ўвазе равеснікі, мы у такой вельмі няўпэўненай і нестабільнай сітуацыі. І тыя людзі, хто, напрыклад, тыя беларусы і беларускі, якія вымушаны былі эміграваць у 20-м годзе, пасля 20-го года, вось менавіта ў гэтым сталым узросце, на піке кар'еры мы аказаліся, ну як бы, што вымушаны пачынаць, можа, і з нуля. А гэта, канешне, складана. Гэта не тое, на што мы спадзяваліся, і не тое, як мы сваю жыццёвую траекторыю будавалі. А гэта тычыцца толькі беларусаў з нашай эміграцыі, ці вось гэтыя 50+, і новая
жыццё, гэта таксама і, мабыць, сусветная тэндэнцыя. Гэта, як кажуць, 50, зараз гэта новыя 30. Штосьці такое чуў. Прыгожая фраза. Я думаю, так, гэта сусветная традыцыя і дакладна, ну, напрыклад, еўрапейская традыцыя, але ўсё ж такі для той жа Еўропы гэта хутчэй звязана, ну, з такімі дэмаграфічнымі працэсамі, бо на самой справе мы жывём зараз значна даўжэй, жывем якасней. Ну, калі людзі там раней пасля 50, пасля 60 адчувалі, што яны ўжо там у іх там шмат хвароб, што ў іх няма сілаў, што яны, ну, на самой справе ўжо як бы не могуць там развівацца і гэтак далей, то зараз, канешне, гэта зусім па-іншаму. І думаю, што і пенсійны ўзрост будзе, зразумела, павышацца. І наогул, ну, працягласць жыцця, яна ж таксама расце, і працягласць вось гэтага якаснага жыцця расце. Таму у чымсьці гэта сусветны тренд. Але я думаю, што ў беларусаў дакладна ёсць свая спецыфіка, і менавіта вось гэтая такая вельмі для нас, здаецца, складаная і нават трагічная спецыфіка, бо, ну, у нас 20-й год, у нас рэпрэсіі, у нас 22-й год, і мы як бы... Ёсць у нас гэтая спецыфіка. Але, падаецца, зараз 50 неяк памянялася месцамі з 30, бо 30 гэта у нас так у сям'і, 30 плюс гэта вось такі сумны, нездаровы, нема сілаў, а 50 плюс гэта вясёлы, моцны, такі, Значит, вы ў сваёй сям'і з эйджызмам змагаецеся. Як можам змагаемся. Сексізм, эйджызм, што яшчэ ізмы. Калі паглядзець, напрыклад, Брэд Піт, яму ўжо за 60, больш яму за 60. Гадоў 30-40 таму чалавек нават не меў права так выглядаць, бо ён быў бы абвінавачаны ў вампірызме. Я не ведаю, у чым яшчэ там быў бы абвінавачаны. Мік Джаггер за 70 гадоў, пад 80 гадоў. Гэта нешта такое адбываецца у свеце, я не ведаю, у паветры, мабыць, ці што гэта, адкуль гэта прыйшло? І што цікава, гэта ж не толькі пра выгляд, гэта іх прафесійную дзейнасць. Яны ўсе застаюцца ў прафесіі. Так, мы разумеем, што медыцына, фармацэўтыка зараз на ўзроўні, але ж... Мабыць, псіхалогія. Ну так, тэхналогіі развіваюцца, канешне. Зонавыя дзюркі, мабыць, космос, паветра. Але я згодная, тое, што наше адчуванне саміх сябе, яно ж таксама вельмі важнае. Калі вось мы бачым усе гэтыя тренды, калі мы бачым гэтыя магчымасці, і нават не толькі што магчымасці, а калі мы бачым такія прыклады, як вы зараз назвалі, но мы ж таксама думаем, а можа і я магу так жыць? Можа гэта не толькі там голливудскія зоркі, альбо там яшчэ хтосьці іншы. Вось калі я буду клапаціцца пра сваё здароўе, калі я буду ім займацца, калі я буду старацца жыць больш-менш у балансе. Ну, хацела сказаць, пазбягаць стрэсаў, але потым я падумала, што гэта, напэўна, ўжо зусім ідэальная карціна. Але ўсё ж такі буду як бы над гэтым працаваць, і для мяне гэта будзе важна, но, напэўна, нейкія свае вынікі мы атрымаем. Медыцына развіваецца, тэхналогіі развіваюцца, харчаванне зараз, ну мы ж не ідзім нават усё, што як бы бачым, колькі зараз такіх вось рэкамендацый, і што трэба есці, і ў які час, і як наогул трэба жыць. І вось на самой справе мне падабаецца вось гэта барацьба з эйджызмам. Ну чаму толькі маладосць павінна быць вось такім добрым, цікавым і якасным перыядам у жыцці? Вось вы гаварылі людзі сталага веку, але нават па класіфікацыі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый людзі сталага веку гэта пасля 60. Таму, ну не ведаю, 50 гэта менавіта сярэдні ўзрост. Гэта, ну, так і ёсць. А калі параўнаць 50-гадовага з, напрыклад, 30-гадовым, так? І вось як успрымаюцца
тым і другім крызісныя вострыя сітуацыі, напрыклад. 50-гадовыя больш востра іх перажываюць неяк складаней. Ці наадварот, з досведам ужо з разуменнем. Каму лягчэй прайсці крызісныя абставіны? Лягчэй, напэўна, нікаму. Напэўна, ва ўсіх ёсць як бы свая спецыфіка, але я вось неаднойчы чытала, што найбольш две ёсць найбольш складаныя групы, якім складаней за ўсё праходзяць праз крызісы. Першая група – гэта падлеткі, бо яны менавіта... Падлеткі – гэта колькі гадоў? Ну, можа, вось 14, 16, ну, да 18, калі гэты перыяд наогул крызісны, нават у самай спакойнай, у самай такой камфортнай сітуацыі. А калі вось крызіс, ну, прыкладна простой, такі самы, праз які праходзяць беларусы, падлеткі вельмі ўразлівая група. А другая група – гэта людзі, вось менавіта, ну, я б сказала бы, каля 50, якія былі на піке кар'еры, якія рыхтаваліся да аднаго жыцця, і не толькі рыхтаваліся, яны шмат уклалі у тое, каб іх жыццё было там праз пару гадоў менавіта такім. Але гэта ўсё змянілася, і людзі, якія вымушаны былі эміграваць, ім прыходзіцца занава тлумачыць, хто яны такія, у чым іх каштоўнасць, чаму там іх досвед важны і гэтак далей. А калі ты быў, не ведаю, кіраўніком, калі ты там быў суперпрафесіяналам, а тут як бы ты пачынаеш... Спачатку. Спачатку, а тых, ну, тых сілаў, ну, дакладна ўжо няма, якія ёсць там у 20-30 гадоў. Але у 50-гадовых вельмі шмат сваіх пераваг. І я думаю, адна з галоўных тое, што мы ведаем сябе. Тое, што мы ўжо праходзілі праз іншыя крызісы. Можа, яны не былі такія маштабныя, але ўсё ж такі яны былі, і ў нас ёсць гэты досвед. Мы разумеем, што, ну, напэўна, і гэта не канец света, і што можа нам дапамагчы. Мы ведаем сябе, мы жывём сваё жыццё. Бо я думаю, на тых жа, нават не 20-30-гадовых, вельмі шмат такіх сацыяльных патрабаванняў, што вось ты там павінен, ну, не ведаю, атрымаць вышэйшую адукацыю, там, знайсці добрую працу, жаніцца, нарадзіць дзяцей і гэтак далей. А ў 50 ты жывеш уже больш вольна, ты уже жывеш так, як ты хочаш. Гэта важна. А як увогуле ў возрасце 50+ змяняецца стаўленне да будучыні, будучага жыцця? Што мы там бачым? Напэўна, мы бачым тое, што мы самі будуем сваё будучае жыццё. Што не тое, што яно ўжо задана кімсьці, не тое, што яно там ёсць, і мы толькі, ну, атрымаем. Мы больш адказныя. Безумоўна. Мы ведаем, хто вінаваты. Ну, досвед... І каго падзякаваць абавязкова. Ну, досвед наш, гэта, я думаю, адна з галоўных пераваг, бо, ну, калі чалавек жыве дольш, ну, зразумела, яго сацыяльны, прафесійны досвед, ну, падказвае, як, значыць, як дзейнічаць далей і што можа быць. Таму досвед, безумоўна, перавага. Але вось, я думаю, што мы разумеем, што будучае шмат у чым залежыць ад нас. Што не тое, што вось ёсць нейкая сістэма, альбо дзяржава, альбо там яшчэ хто-небудзь, хто дасць нам гэтае будучае, а што вось мы самі яго будуем. Мне падаецца, што вось гэтыя змены, яны як устаўленні да ўзросту, не ў тым, як мы і вы жывіце, а пра тое, як мы адносімся да людзей рознага ўзросту і нават 50+. Гэта змяняецца ў Беларусі, ў Еўропе, ці гэта такая эмігранцкая рэч, ці ў Беларусі стаўленне да ўзросту ўсё ж такі яшчэ не такое, якога мы чакаем? Я думаю, што шмат у чым людзі ў Беларусі перажываюць прыкладна то самае, што перажываем мы ў эміграцыі. Можа, гэта не так ярка бачнае, але колькі людзей, напрыклад, у тым жа самым узросце згубілі працу, таму што падпісаліся там не за таго кандыдата, а колькі людзей наогул атрымалі забарону на прафесію. І таксама яны у тыя ж самыя 50 гадоў вымушаны шукаць, ну, іншую
іншую працу, бо ёсць як бы абавязкі, але праца, я б сказала бы, што гэта ж не толькі заробак, гэта наогул ідэнтычнасць. Вось хто ты такая, хто ты такі, мы перш за ўсё расказваем, ну, напэўна, дзе мы працуем, чым мы займаемся, калі гэта ўжо дарослыя людзі. І я думаю, што ў Беларусі людзі, можа, яны жывуць у сваіх кватэрах і ходзяць па тых жа самых вуліцах, але вельмі шмат хто з іх таксама будуюць сваё жыццё нанова. Бо тое, чым яны раней займаліся, яны зараз не могуць займацца. Альбо тое, што яны транслявалі, тое, што яны публічна гаварылі, яны таксама зараз не могуць гаварыць. Іх ідэнтычнасць, яна таксама змяняецца. Вось, можа, гэта крыху менш бачна, але я думаю, што гэта прыкладна тое самае. Так, асабліва вось гэтыя апошнія прыклады з творчымі людзьмі, сотні, кэнселінг, адмены, забароны і ўсё гэта быў на хвалі, а зараз, ну... Я спадзяюся, што ўжо хутка любы ўзрост, любая прафесія, любая палітычная пазіцыя, нават я бацькі, усё гэта можна будзе перакрэсліць і сябе ідэнтыфікаваць як шчаслівы чалавек, шчаслівы мужчына, жанчына ў цэнтры Еўропы. Вось мне падаецца, гэтага дастаткова. Шчаслівыя беларусы і беларус. Парам-парам-пам. Дякую вялікі. З намі была доктарка навук, даследніца гендеру Ірына Сідорская. Ну, мы пачалі пра ўзрост. Нас ужо і не спыніць, як пра ўзрост пачалі. 50-гадовыя пачынаюць новае жыццё, а моладзь перастае чытаць кніжкі, кажуць. Ці так гэта? Давайце разбірацца. Пакаленне Z чытае менш. Такую тэндэнцыю ўсё часцей фіксуюць даследчыкі ў розных краінах свету. Паводле даследавання інстытуту Гэллапа і Уолтон Family Foundation, 43% школьнікаў рэдка або ўвогуле ніколі не чытаюць кнігі дзеля прыемнасці. А больш за траціну прызнаюцца, што чытаць ім проста не падабаецца. Эксперты найперш звязваюць гэта з лічбавізацыяй свету. Смартфоны, сацыяльныя сеткі і кароткія відэа прыцягваюць увагу дзяцей і падлеткаў значна больш паспяхова, чым кнігі. Акрамя таго, развіццё штучнага інтэлекту і пошукавых сістэм прывучае многіх атрымліваць гатовыя адказы за некалькі секундаў, не паглыбляючыся ў доўгія тэксты. Пры гэтым даследаванні паказваюць, дзеці, якія чытаюць дзеля прыемнасці, звычайна лепш спраўляюцца з вучобай, маюць большы слоўны запас і лепш развіваюць навыкі крытычнага мыслення. Менавіта таму эксперты ўсё часцей гавораць пра важнасць так званага глыбокага чытання, калі чалавек можа доўга канцэнтравацца на адным тэксце, аналізаваць яго і рабіць уласныя высновы. Падобная дыскусія актуальная і для Беларусі. Паводле апошняга даследавання Інстытуту сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук, больш за палову апытаных беларусаў ва ўзросце ад 18 гадоў і старэйшых прызналіся, што сёння чытаюць менш кніг, чым 5-10 гадоў таму. Пры гэтым 17% рэспандэнтаў не прачыталі за мінулы год аніводныя кнігі. Разам з тым даследаванне паказвае, што культура чытання ў Беларусі ўсё яшчэ захоўвае моцныя пазіцыі. Больш за 2/3 апытаных чытаюць кнігі штодня або некалькі разоў на тыдзень і не з прафесійнай ці навучальнай патрэбы, а дзеля прыемнасці ад самого працэсу. Больш за 80% беларусаў чытаюць менавіта мастацкую літаратуру, праўда, не беларускую. Сярод любімых аўтара называюць Пушкіна, Дастаеўскага і Талстога. Ну, здаецца, праблему мы знайшлі і будзем разбірацца, што з гэтым рабіць. Дапаможа нам культурніцкая менеджерка, стваральніца праекту «Жывітэка» Александра Гушча. Вітаю. Вітаем зноў. Ужо бачыліся ўжо. Галоўнае пытанне. У нас кніжкі сёння ёсць. Як адарваць дзіцяці ад гаджетаў? І ці ўвогуле трэба сучаснаму дзіцяці нешта там чытаць? Навошта чытаць, калі ёсць гаджеты? Ну, канешне, трэба чытаць. Як адарваць ад гаджета? Ну, па-першае, трэба звярнуць увагу бацькам на сябе, ці ёсць у іх рэсурс. Гэта па-першае. А другое, гэта таксама не проста так дзеці сядзяць у гаджетах. Так? Часам гэта нейкія праблемы са здароўем, нейкія дэфіцыты, жалеза або там вітаміна Д, яшчэ чагосьці. То бок нават у гэты бок трэба ісці. Але гэта не значыцца, што няма гэтых карпорацыяў, якія ведаюць, што і як падсунуць дзіцяці. Вось. Але, на маю думку,
чым пазней дзіця знаёміцца там з нейкімі смартфонамі і гэтак далей, тым лепш. Але у той жа самы час трэба проста прывучваць да кніжкі, браць яе з сабой паўсюль, вадзіць да бібліятэк, набываць кніжкі. Вось гэта таксама важна. Ты працавала таксама, наколькі я ведаю, бэбісітарам. Так. Доўгі час. Колькі? 2 гады. 2 гады. Гэта доўгі час. А ці назірала ты за чытаючымі дзецьмі? Канешне, я сама навучыла чытаць. Добра. Што іх цікавіць? Ну, Маім дзяцінстве гэта быў, напрыклад, Жюль Верн. Дефо, Робінзон Круза. Што зараз? Ну, канешне, бацькі прыносяць і нейкія свае кніжкі, тыпу, вось мне падабаўся Карлсон, або мне падабаліся Мумітролі, яшчэ штосьці. Але не заўсёды дзеці гэта пераймаюць і любяць. І таксама у Брытаніі я чытала ўжо пра такое, што не зусім там 12-гадовыя дзеці, або там і меней, ім ужо не зусім цікавы Гарры Поттер, напрыклад. То бок, гэта мы, там, вау, Гарры Поттер, сусвет Гарры Поттера купіць там гульню або купіць нейкі шалік, але ў іх гэтага няма. І гэта не значыцца, што гэта там дрэнна. Проста, што пакуль гэта не трапляе ў іх патрэбы. Што трапляе? Можа, бачылі нешта, што чытаюць? А мабыць, не чытаюць, а коміксы гартаюць. Вось якая гэта форма? Чым адрозніваецца ад школьнай праграмы ці ад таго, што прапануе вось у дзяцінстве, што прапануе літаратура? Я б сказала так, што трэба эксперыментаваць. Трэба і коміксы даваць, і мангу, і аўдыёкніжкі. Калі, ну, я не люблю фармуліроўку, ой, не чытае, там яму не цікава нічога, толькі там бэцаць. Не, проста не знайшлі адпаведны фармат. І так, трэба даваць гэтыя кніжкі ў розных праявах, так? Добрыя аўдыякніжкі з пастаўленым голасам, так? І мы маем гэта і у ўласнай культуры шмат ужо праектаў, якія таксама запісваюць аўдыёкніжкі, але гэта не значыць, што не трэба знаёміць увогуле з сусветнай класікай. А якія кнігі б вы, як стваральніца, а мы маем тут бібліятэкі, параілі б дзецям, і якія знаходзяць у іх цікавасць? Вось, ну, давайте можна паказваць. Нават дарослым, мне падаецца, цікава аглядаць, вось калі гэта комікс называецца. Гэта комікс «Трымайся, трусчик», Жозефіны Марк. Гэта сур'ёзная досыць тэма, гэта анкалогія. Так, але з-за таго, што... Анкалогіі. З-за таго, што тут ёсць жарты, дапасаваныя да беларускай рэчаіснасці, то, канешне, і смяешся з гэтага і плачаш адначасова. Таму гэты комікс не толькі для дзяцей, але і для дарослых. І ён акурат такі дае гэтую базу, каб паразмаўляць на гэтую цяжкую тэму. І ў той жа самы час не плакаць увесь час, таму што вось трусік А повед пра анкалогію таксама можа быць такім. І смешным нават. Іранічным. Што яшчэ? Вось гэта таксама гэта для дзяцей? Гэта новая кніжка-пераклад. Так, Пата гуляе ў футбол. Гэта фінскі аўтар. Раней, канешне, усе ведалі ў Беларусі Элу, таго ж самага аўтара, але ёсць пераклад такі цудоўны, і я ведаю выпадкі, калі дзеці рана ўставалі, каб прачытаць эту кніжку перад школай і як бы даведацца, што ж там было. Так, і гэта вельмі амбіцыозная такая кніжка, што ў хлопчыка ўсё атрымалася. Мне вось падабаецца. Это мае вайбы. Хрусь. Расціганька Алена Васильевич. Это ўжо сур'ёзная. Это ўжо больш для старэйшых дзяцей. Паліца школьніка. Так, гэта, на жаль, забытая трошку аўтарка, але гэта Алена Васильевич, вучаніца Якуба Коласа. Яна пражыла дзесьці блізка 100 гадоў. І гэта яе аўтабіяграфічныя кніжкі. «Расціганька» — гэта пра калектывізацыю, пра тое, як дзяўчынка Ганька страціла сваю маму, увогуле бацькоў, як яна сталела. Ёсць яшчэ цэлая серія. Новае выданне, так? Это новае выданне, так. 21 год. У продажы ёсць? Так, у Беларусі. У Беларусі ў продажы ёсць. Так.
А яе лёгка знайсці, бо вы кажаце, што яна такая падзабытая, так? Лёгка, просто што ў школе не асабліва чытаюць, але больш старэйшае пакаленне ведаюць гэтую кніжку. І яшчэ ёсць каток-пестанок. Это вершы. Мы вельмі любім. Дарэчы, вось гэтыя кнігі, якія вы прапанавалі да катка, яны не вельмі, я так разумею, лёгкія. Гэта тэмы ўсё ж такі не самыя зразумелыя, не самыя паўсядзённыя для дзетак. Ці, мабыць, ёсць нейкае разуменне, ці трэба неяк рабіць больш мяккім гэты ўплыў гэтай літаратуры, ці вось такая літаратура якраз развівае і дае нейкі такі, развівае эмоцыі дзяцей, ці трэба неяк суправаджаць, нібыта глядзі тут пра слёзы, пра анкалогію, але гэта не так страшна, ці проста даеш кнігу, ён з ёй сам, дзіця з ёй сам неяк наладжвае адносіны. Не, я думаю, што важна ўсё ж такі размаўляць потым таксама і ў працэсе чытання, што а вось так, або там адказваць на пытанне. Вось ёсць яно прям зараз, лепш адказаць, чым не адказаць і сысці з тэмы. Ну, увогуле, класна, калі ёсць гэтая камунікацыя між бацькамі. Трэба ціснуць. Не сказала. Просто трэба эксперыментаваць. Не такая кніжка, значыць манга. Прачытаеш 10 сторонак, вось тады атрымаеш цукерку, напрыклад. Вось так. Першы крок да разладу харчавання. Так. Ну, я не зусім з гэтым згодная. Ўсё ж такі лепей паволі, любя, так сказаць, даваць чытаць, але не за штосьці, так? Не за цукерку, не за планшет, не за Майнкрафт. Просто вось чытаць, браць з сабою у нейкія паездкі, вандроўкі, на вуліцу. А давай пачытаем. І таксама важна яшчэ даваць дзіцяці не смартфон, а нават проста пасумаваць, проста ў столю паглядзець, або там, не ведаю, едзем кудысьці ў вандроўку, значыць, глядзім за акно, што ж там робіцца. І нават памаўчаць это класна. А як бы мы ўжо звыклі і самі, так як у нас грамадства стомленасці, то мы ўжо і самі заглядваем, і ўсе туды заглядваюць, так? Я назіраю за сабой, напрыклад, часамі пачынаеш нешта чытаць, але ж увесь час думкі кудысьці адлятаюць, сканцэнтравацца не можаш на сэнсе гэтага чытання, гэтай кніжкі. Вось што адбываецца. А я нават не разумею, як ціснуць на дзіцяці, каб ён чытаў нешта. І нешта яшчэ я разумеў, не проста чытаў, а разумеў. Ось як... Прапануеш ім катка. Ну, кожны любіць катка. Маленькая, цікавая кніга, прыемныя ілюстрацыі. Дарэчы, Надзі Букі таксама была ў нас. Мне падаецца, вось калі нешта, што можа залюбіць. Да якога ўзросту вось такі каток? Гэта маленькія дзеткі. 5 да 5. Ну, яны яшчэ не ўмеюць чытаць. Ну, вучацца. Ну, у 5 год. Што? Вучацца чытаць. У якім узросце... Я ў 4 пачала чытаць. Ну, гэта ты. Моцна залежыць. Зараз глядзяць, ага, я ў школу прывяду дзіця, яно чытае, а астатнія не чытаюць, тады навошта мне вучыць яго чытаць. То бок, ну, гэта ўсё залежыць ад таго, як. А якія кнігі, напрыклад, ні ў якім выпадзе нельга прапаноўваць дзецям? Андерсана. Там браты Грым. Там усё такая кравішча. Вось гэтае ўсё. Запыталі, самі адказалі. Ну, я б сказала тое, што не супадае з узростам. То бок, калі дзіцяці 10, а кніжка для 18гадовых, ну, штосьці такое. Я ў дзяцінстве чытаў Андерсана, але зараз, калі адкрываеш Андерсана, пачынаеш чытаць, ну, гэта жахі, гэта хорар. Хтосьці кагосьці забіў тапаром. Таму ты такі і вырас, Дзяніска. Дзякуй. Дарэчы, вы сказалі пра аўдыакнігі. Мне падаецца, што калі дзяцей хочуць навучыць чытаць, і каб яны палюбілі чытаць, толькі папяровая кніга, ніякіх там у тэлефоне кнігаў, ніякіх электронных букаў. А пра аўдыакнігі гэта нейкая, гэта ж нельга, ён жа не будзе разумець літары. Як вы да гэтага адносіцеся? І ці ёсць, калі вучыш дзяцей разумець і любіць літаратуру. Зразумела, што не чытаць, а любіць літаратуру. Ці ёсць розніца аўдыакніга, ці сапраўдная кніга, папяровая ці электронная?
Ну, папяровая, яна болей такая, ты яе можаш узяць кудысьці, і не трэба там слухаўкі, не трэба цішыня абсалютная. Яна болей такая адаптаваная да любых умоваў. Але класна ўвогуле чытаць любыя кніжкі. Там па-ангельску, па-беларуску, якія-кольвек. Канешне, калі, не ведаю, Амерыка, ЗША і там няма ў доступе столькі кнігаў купіць, і ты не пойдзеш там на суседнюю вуліцу, ага, тут ёсць крама з беларускімі кніжкамі. Тады выручаюць ужо і электронныя кніжкі, і аўдыёбукі. Спампаваць лёгка. Ну так, набыць і спампаваць і слухаць. Але калі гэта можна набыць, можна пайсці да бібліятэкі, то, калі ласка, лепей ўсё ж такі. А ці існуе якісь, мабыць, топ-3 кніг маленькіх чытачоў жыватэкі? Ну, я думаю, што топа няма, але можна любую кніжку адаптаваць пад топ, скажем так. Дарэчы, вы сказалі, што, ось, напрыклад, таго ж Гаррі Поттера дзеці ўжо не чытаюць, а чытаюць дарослыя. Ну, гэта сапраўды, мы пераглядаем, перачытваем, вельмі любім. Ці трэба ўвогуле дарослым чытаць дзіцячыя кнігі? Мне падаецца, што вось калі дарослы чытае, напрыклад, таго ж Гаррі Поттера, ну, ці нават Карласана, ён усё ж такі больш разумее дзіцячы свет сяброўства, дзіцячы свет... Карласан, гэта не дзіцячыя кнігі. Ну, цынічныя, іранічныя, дзіцячыя кнігі. Гаррі Поттер таксама, мне падаецца, не пытанне, дзіцячыя. ці трэба дарослым чытаць кнігі для дзяцей, і нават, дарэчы, правяраць, ці там няма нейкага чагосьці, што траўмуе маё дзіця. Ну, я б не ішла ў гэты бок траўмуе, таму што ёсць такое, і я ведаю у тых жа польскіх школах, а боже мой, пра вайну да ніколі ў жыцці не буду я чытаць свайму дзіцяці, або забараняюць гуляцца там са зброяй, так? Бо людзям здаецца, што вось, прям тут і зараз гэтае дзіця кагосьці заб'е. Але калі мы не будзем гаварыць на такія тэмы, ну, нічога добрага таксама не будзе. Калі як бы толькі гадаваць такое у вакууме дзіця, калі ўсё класна. Не, ўсё не класна, жыццё рознае. І, канешне, калі шмат стрэсу у чалавека, то дзіцячыя кніжкі, яны дапамагаюць заўважаць штосьці добрае ў гэтым свеце. А ўвогуле, які сярэдні ўзрост наведвальнікаў жыватэкі? Да не сярэдні, ёсць дзеці. Дзеці ёсць. Так. Але ж гэта бібліятэка, ну, то бок ты даеш кнігу, а дзіця ж можа яе і сапсаваць неяк, вось, ад якога ўзросту? Да бібліятэкі дзіцячай і дарослай прыходзяць, канешне ж, бацькі з дзецьмі, то бок маленькая дзіцятка само не можа прыйсці і пазычыць, але, канешне, трэба вучыць не псаваць кніжкі і вучыць культуры чытання, што вось не п'ем каву або ваду ля кніжкі, не размалёўваем і гэтак далей, но гэта таксама такая дадатковая навука, любіць гэта ўсё. А як вы назіраеце вось гэтыя бацькі, якія прыводзяць дзяцей, ці ўсё ж такі дзеці самі, мама, пойдзем у бібліятэку з табой? Ну, як яно шчыра адчуваецца? Па-рознаму, і так, і так. Канешне, ёсць дзеці, якія любяць эту прастору, яны ведаюць, што вось ёсць і кніжкі, ёсць і PlayStation, што сказаць. Таму так, але ўсё ж такі менеджментам такім часу займаюцца бацькі, таму проста трэба далучаць да свайго раскладу таксама наведванне бібліятэкі, ці ўвечары, ці калі ёсць час днём. Некаторыя бібліятэкі, канешне ж, працуюць на выходных, тады нейкі такі сямейны дзень на выходныя. Якая ў цябе была першая кніжка? Ну, калі мы не бярем... Сур'ёзная. Маленькі прынц. Ну, у дзяцінстве ў 4 гады маці, ну, калі вось я навучылася чытаць, ну, мабыць, не 4, ну, 4. Маленькі прынц. Ведаеш, што гэта не дзіцячая літаратура. Ведаю, але паглядзі, як добра ўсё атрымалася. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. З намі была Александра Гуша, стваральніца жывітэкі. Чытайце, сябры, добрыя кніжкі. Набывайце кніжкі, хадзіце да бібліятэк. Любіце кніжкі. Дзякуй вялікі. У нас засталося некалькі хвілінаў, каб апошні раз паслухаць амбасадарку Канады. Як ты думаеш, Дзяніс, ці ёсць у амбасадаркі агарод? Не ведаю. Агарод ёсць. У нас ёсць доказы.
Сад гэта шмат рэчаў, пытанне ўстойлівасці і магчымасць паказаць гасцям рэзідэнцыі прадукты, якія прайшлі ўсяго 10 метраў да талеркі. Гэта жэст устойлівага развіцця і дэманстрацыя памяншэння нашага ўздзеяння на навакольнае асяроддзе, праз кампаставанне, збор дажджавой вады і вырошчванне ўласнай гародніны. We collect the rainwater, and we have a vegetable garden so that people can experience the food. Дыпламатыя падобныя да садоўніцтва. Высаджаеце насенне, і часам яно расце хутка, як фасоля, а часам патрабуе больш цярплівасці. Клён вельмі важны для нас. Ён намаляваны на нашым сцягу і ёсць часткаю нашай ідэнтычнасці. Менавіта дзякуючы клёну мы маем кляновы сіроп. Традыцыю, якую пачалі карэнныя народы і якой мы цяпер вельмі ганарымся. Гэта напамін пра нашыя карані і важнасць зямлі, з якой мы паходзім. Якія ў Канадзе галоўныя кулінарныя традыцыі, фірмовае блюда? Што датычыць традыцыйных страваў, у маім родным горадзе шмат супольнасцяў з усяго свету. Таму улюбёная ежа маёй дачкі – в'етнамская кухня. Для мяне ж улетку няма нічога лепшага за салат з памідораў, з чырвонай цыбуляй і базілікам. Ідэальна, калі вы бераце цёплы памідор з цяпліцы, мыеце яго, наразаеце і пасыпаеце соллю. Садаводства – гэта тое, што вы адкрываеце нанова кожны год, аналізуючы, якія гатункі памідораў падышлі, а якія не. У нашым садзе растуць буракі, цыбуля, пятрушка, морква, шніт-цыбуля і кроп, без якога сад у гэтым рэгіёне проста непрымальны. A garden without dill. That would be unacceptable. In Canada, we feel strongly about making sure that we preserve and protect our energy because У Канадзе мы надаём вялікае значэнне захаванню энергіі, бо ўзімку без гэтага рахункі за ацяпленне робяцца вельмі высокімі. Мы распрацавалі шмат тэхналогіяў для энергаашчаджэння, якія выкарыстоўваем ва ўсім, у тым ліку ў сістэме арашэння на заднім двары. And therefore, this is something we have in mind for anything, including our irrigation system, which we use here in the backyard. На якой мове ви з ним розмовляєте? I speak in French. I speak in French to her. Yes, I speak in French because French is my mother tongue. Я размаўляю з ім па-французску, бо гэта моя родная мова. Мой муж размаўляе з нашымі дзецьмі па-англійску. У нас ёсць правіла. Кожны з нас размаўляе на сваёй мове. No, she's gonna come. Ёсць у гэтым нешта беларускае, памятаеце, як «А як я люблю памідоры з сметанай». Так. Што пішуць? Так, адразу хуценька адаб'ем каментарамі нашай апошнія размовы. Гаварылі мы толькі што пра кніжкі, і вот што нам пішуць, што памятае адзін з нашых гледачоў, як па радыё былі тэатральныя пастановы. Ці памятаеце, як па радыё кропцы былі тэатральныя пастановы? Ну, гэта аўдыёкнігі. Аўдыёспектаклі. Гэта было так, з гукамі ўсімі, але ж гэта тое ж самае, што зараз аўдыёкнігі. Не, аўдыёспектакль адрозніваецца, там вось будет больш гукаў, больш розных запісаў. Аўдыёбукс таксама могуць быць з гукамі. Зараз розныя ёсць. Што бы ты не сказаў, нам мы заўсёды можам усё роўна пасварыцца. Так, тады яшчэ мы гаварылі пра ўзрост, што 30 новых. Давай, накідвай яшчэ тэму. І там вот адна вядучая сказала, што там вот, а вот паглядзіце, там вот там Джаггер, там вот і там яшчэ хтось такі нейкія прыклады. А нам пішуць, што у Джаггера, у Бекхэмаў і Пітаў всякіх розных ёсць грошы, а не пенсіі ў 250 УЕ. Так само невялікі аргумент. Ёсць і невялічкі, а вялікі аргументик. Так, важны. Ну, Бог дал. Ёсць такое. Што будзеш рабіць. Але нельга казаць, што ў них ёсць грошы, таму што яны проста выпадковыя. Яны усе, каго ты назваў, таленавітыя людзі. Так, так. Пацалаваныя Богам, правда. Не, людзі з пенсіі таксама таленавітыя, але Бог па-рознаму цалуе. Бог роўна дзеле.
Вяртаемся да галоўнай тэмы сённяшняга дня пра вярбоўку беларусаў. І вось нам пішуць некаторыя нашыя чытачы: а дзе ж тыя вярбоўшчыкі хаваюцца? Трэба было б знайсці парачку, можа мяне завярбуюць. І ў дадатак піша: а які заробак будзе? Колькі завербаванаму плоцяць? Вось гэтыя жарцікі таксама, як казаў Сергей, наш госць, могуць не трэба, не так. жартаваць не трэба. Увогуле прыпыняць усе камунікацыі з вярбоўшчыкамі. Адна справа аналітыка і тэорыя, як вот мы тут з вами сядзім разважаем, пішуць, да, а іншая справа сапраўднае сутыкненне з гэтым рэжымам. Безумоўна, это непроста. Цяжка адчуваць сябе трусом, на якога палююць. Чакаем, калі ўжо самі будзем паляваць на іх. Пішуць парады проста не ўваходзіць у камунікацыю з такімі людзьмі, што любое паведамленне вашае ў сацыяльных сетках пра тое, што вот мяне вельмі расчароўвае. І будзе нам усім шчасце. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. З вами былі аналітыка, тэорыя і харызма Белсату. Далучайцеся заўтра да нас. Гэта была раніца з Белсатам. Дзякуй. Зараз музыка. Да пабачэння. Такие запаволеныя, калі за вокнамі монахром і незалежныя светлафор.